Вітаю, пане Сергей. Вітання. Вітаю господарства. Сьогодні у нас цікавий суразмовця, до якого ёсць шмат цікавых пытанняў. Вельмі удзячны, што вы пагадзіліся. Ну, давайте пачнем з таго, вось як мы з вами пазнаёмілись. Пазнаёмілись мы з вами на пачатку паўнамаштабнай вайны, гэта ўжо быў сакавік месяц у Львове. Ну і пытанне такое, што вы рабілі ў Львове? Вашая мэта вось, быць ва Ўкраіне падчас вайны? Ну, глядзіце, паўнамаштабная для мяне пачалася ў 14-м. Я ж з таго часу это самае ва Ўкраіне. Вот шчыра прызнаюся, я калі вот ва Ўкраіне пачаўся Майдан, я шчыра паверыў у тое, што на той момант украінская дзяржаўная ўлада была дастаткова не вельмі агрэсіўнай, не праяўленай. І якраз спадзяючыся на вот эту слабасць дзяржаўную ўладу і якраз на сілу грамадскага сектара, я спадзяваўся, што Украіна можа упершыню на постсавецкай прасторы якраз сфармуляваць менавіта новыя алгарытмы дзяржаўнага кіравання. У тым ліку, неяк так гістарычныя матывы ўсплывалі полацкае, наўгародскае веча, што нешта такое, што Украіна нешта здолее зрабіць. Але ж, на жаль, мы бачым, што пазней, канешне, алігархі ўсё это як трымалі пад кантролем, так і, на жаль, трымаюць на сённяшні дзень. Але, тым не менш, я шчыра адгукнуўся, і з 14-го года я, ў прынцыпе, ва Ўкраіне. Тобто на пачатак паўнамаштабнай вы ўжо былі ва Ўкраіне? Так. Так, мы з вами пазнаёміліся ў Львове, і вось тады ў сакавіку вы казалі, што на вас спецслужбы Ўкраіны зладзілі напад. Можаце пракаментаваць, што гэта было? Глядзіце, это той самы момант. Я пражыў, мы ездзілі на ўсход Украіны, 14-15. Мы збіралі, мяне вельмі тады ўразіла. У мяне загінуў першы сябар пад Ілавайскам Мікола Беразовы. Ён здаровы, я пазыўны Вежа, такі пад 2 метры. Яго снайпер лупануў, якраз это самае. Атрымалася, што Мікола выцек цераз такую дзюрачку маленькую. А лупануў якраз у пахавую зону. Туды не можна было ні жгут накласці, нічога. І мяне настолькі это ўразіла тады, што я закінуў бізнес, шчыра кажучы, у мяне быў айцішны бізнес. І больш апекаваўся ўжо гэтым накірункам. Мы знайшлі тады Целекс. Калі Целекс яшчэ не так, як зараз, эта прапітка, а менавіта калі это парашок яшчэ быў. Ён прыроднага паходжання, нагадаю, і вельмі мала вырабнікоў, колькасць абмежаваная. Таму мы шукалі па свеце, дзе купіць, фармавалі аптэчкі і якраз вазілі аптэчкі з гэтым Целексам на бліжэй да нуля, праводзілі інструктажы, ўсё это расказвалі. І недзе ў 15-м мы перасталі ездзіць, я перабраўся ў Львоў, так што Львоў для мяне, ты ведаеш, такі гарманічны абсалютна горад, нават места, як украінцы гавораць. Таму што я ўвесь час размаўляў па-беларуску. Усе мяне цудоўна разумелі, ніякіх пярэчанняў. Нават узгадваеш, калі ў Менску гаворыш па-беларуску, то ўсё роўна на цябе глядзяць, як на нейкае дзівака. А тут ты абсалютна натуральны, настолькі ў сваім серадовішчы, настолькі гарманічна было, што дзякуй галічанам, я шчыра. І тут разумееш, тыя самыя галічане, якія заўсёды, для якіх я быў брат. Мы сабралі, калі пачалася вайна, у гатэлі Львів, мы сабралі прэс-канферэнцыю якраз беларускай дыяспары і запрасілі, натуральна, прыйшлі багата хто з украінцаў. І калі разумееш, тыя самыя украінцы, з якімі учора ты, скажем так, падымаў кілішак, адкрыта ў твар гавораць: «Всё, вы нам цяпер не браты, вы чужыя, всё, вы здрадзілі». Пад эту хвалю, калі з беларускага боку пачалі ляцець ракеты, і я папаўся. Я тады, вайна для мяне, другая фаза паўнамаштабкі пачыналася ў Ірпені. Калі Гастамель, усе гэты падзеі, ўсё. І я адтуль паехаў у Львоў, я арендаваў кватэру, сама ў старым гістарычным цэнтры. І, відаць, нехта з добраахвотных, хто побач жыве, стукануў, што там у вас нейкія
потенційні. Беларусь ще здесь. Да. Так нас забрали не одного, меня двоих забрали. Недзе в 10 вечера, это самое, звонок у двери, полиция, тут же ж поклали нас, все, и с ними пару человек. Служба Божия, як яны любят себе называть. Это мы уже потом высветлили, это самое, они обшукали все, перебрали все, что можно, перетрясли там и канапы подымали, все, хотя это квартира арендная, але ну все переколупали. Як ми потім висвітлили, нас завезли все-таки на Бандери-1, это СБУ. Ну, и как бы это самое, на меня, например, 2 рази через поліграф проганяли. Потому что, ну, як він признавався, що я таке живу, этих у киллеров больше показников, чему это, блин, ну. Так что с меня на вот это не сдымали, это цимбалы, блин. Так яны нічога не знайшлі на поліграфі? Не. Натурально они ничего не знайшли, потому что подчас войны простей меня тогда было бы закопать и забыть. Все. Слухайте, ничего не знайшли, але ж адзінае, што вот канфлікт, які, ў прынцыпе, ён вяла текущий, что называется, дагэтуль. Тому что мы написали заяву ў паліцыю, тому что, ну, мне, напрыклад, пропало 3 ножа, блин. Тыбецкі нож, шыкоўныя, это кукры, гурскія. Ну, у меня куча грошей пропала. Ну. Вось тут, ведаеце, наконт грошаў таксама запытаюсь. Ці не звязаны гэты інцыдэнт? Я чуў, мяне там не было, але я чуў, я думаю, вы зараз патлумачыце, пра што я. Вы былі збіты аўтарытэтнымі добраахвотнікамі, такімі як Волат, Брэст. І вось я думаю, што гэта звязана з грашыма. Вы можете вось гэтую... Не, это абсолютно не то. Не то, да? Пракаментуйце тады вось гэтую сітуацыю. Таксама, калі ласка, з-за чаго вось гэтае непаразуменне адбылося? Это непоразумение, это мэтанакіраваная палітыка. Вот глядзі, это самое. Я такі са Львову, да, сустракаў у тым ліку хлопцаў, якія шчыра ехалі на вайну, дапамагаў, саматужна, но просто шчыра. І тут раптам прыязджае Мікола Демідзенка і заяўляе: а мне філіял у Львове не патрэбны. Я кажу: каму табе? Ты хто? От, напэўна, адсюль трэба пачынаць, да? Ну так. Да. Я тады здзівіўся, што это за, вот, хто яго ўпаўнаважваў, што это за, чаму так? Я просто цудоўна ведаю, што это чалавек сябе пазіцыянуе, ён шчыра называе сябе салдатам капіталізму. То бок для яго это ўсё бізнес, разумееш, бізнес на 200-х. Ну, той, що ПКК був комерційним проєктом, я так само зауважив, просто що позна. І ось зараз і до гэтага часу йде розбиральництво, тому ми і закранаємо гэтыя теми. Правда, яна ёсць, і ми просто зараз... Я шмат меркавання чую розных людзей, і мне, да рэчы, вось таксама, разумееце, маё стаўленне як салдата, які падпарадкоўваўся Брэсту, які застаў Волата, вось гэта былі адданыя радзіме хлопцы, якія прагли вольную Беларусю, і яны былі аўтарытэтнымі, і зараз з'яўляюцца, нават пасля смерці, аўтарытэтнымі байцамі. Іх меркаванне важна. І вось калі канфлікт адбыўся менавіта з вамі, я падумаў, што яны правы. Вось тут трэба патлумачыць, як так сталася. І вось мы пачынаем з самага пачатку. Ну, глядзі. Деміденка прыязджаў. А слухайце, я шчыра вот скажу, што Пашу я дагэтуль як бы так, ну вот не гледзячы на ўсё, што адбылося, да Пашы я вот з безумоўнай павагай, таму што, ну, это сапраўдны воін быў, разумееш, якіх мала. Мірык, наш Мірык, мы ж калі падыходзіў, запытаўся да Пашы, што Паша, што это было. Паша пускаў вочы долу, типа, ай, ебись, бля. То бок ён сам разумеў, што яго проста скарысталі, разумееш? Так от глядзі, у чым сэнс? Тыя грошы, што вот у мяне забралі тады пры обшуку, это, там, по-моему, 1026 гривен ляжала, это самое, в кішэні, это самое, курткі, нешта ў гаманцы ляжала, это самое, ну, то бок яны просто сабе это выцягнули і ўсё. І калі нас уже адпускалі, это самое, яны прывезлі нас это, туды ж вот, у гістарычны цэнтр, забаронены ўезд, і яны нас вот каля помніку Шэўчэнку спыніліся, это самое, бусік спынілі, выпускаюць, типа, ну, все, типа, ну вот, война, тра-ля-ля. Я кажу: слухайте, а что это за свинство, что, чему так? Ну, это типа, блин, это налог на Путина.
Я кажу, які налог на Путіна? Я кажу, я з 2014 года все закинув, я для України зробив значно більше, чим ти, от сидячи у своєму кабінеті, блядь. Відчувалося, що хлопцям явно самим соромно, розумієш? Це мої особисті гроші, це ніяке дочинення не мають. Конфлікт от формальний, який скористав Демиденко з Ванішем, це те, що коли почалася повномасштабка, от друга фаза, Стрижак почав збирати гроші. Да, подвояк. І, в принципі, це саме, Стрижак нам перекинув у Польщу. Я тих грошей не бачу, вони були безнаявні. А закинув тут на закупку автомобілів, на видатки. Тобто Стрижак лічив, що от Бульба – це чоловік, якому, який без війни нікуди не відійдеться, тому він ведає, що робити з цим. Гроші вам накерували, так? Гроші нам накерували менавіта для допомоги, якби так, усім. Не конкретно, а усім білорусам, які поїхали на фронт. Ну так, не тільки білоруська рота, яка тоді формувалася. Да. По ЗСУ частка. Я чому мушу звернути все ж таки акцентувати увагу на цьому персонажі, тому що, бляха, шкоди від його реально, просто капець. Він, глядzi, він вельми продуманий, холодний, цинічний, блін. Ён заранее ўсё прадугледзеў, ён недзе месяцаў за 8 до пачатку этой паўнамасштабкі ён павыдаляў усе свае сацыяльныя сеткі, каб нідзе не свяціцца, каб на яго нідзе нічога не маглі сабраць. Ён пачаў тэлеграм-канал, які вёў відэа ў выніку. А Демиденко чамусьці вельмі разлічыў, што я стану весці гэты канал, і калі ён мне прапанаваў, я адмовіўся, ён аж з твару пачарнеў, блін. То бок, разумееш, ён сабе эту бізнес-схему склаў, нікога не запытваючыся. Я потым залажу ў Вікіпедыю, я гляджу, што, бляха, я заснавальнік батальёну Каліноўскага. З якого бадуна? Чаму? Я со сваімі падыходамі, у мяне досвед значна больш арганізацыі. Глядзі, я па-першае арганізоўваў сістэмную работу па выхаванні будучай эліты беларускіх сілавых структур па лініі Белага легіёна, нават маючы супраціў з боку дзяржавы. Мяне вывозілі КГБшнікі ў 96-м годзе яшчэ закапваць у лес. Я тады перажыў клінічную смерць ад колькасці страчанай крыві, блін. Разумееш? І тут нейкія хлопцы мне типа будзеш там і то. Ваніш па ўсім, прабегся па ўсіх, он у нас гроші украл, блядь. Вось гэтыя, якія перадаў Стрижак, так? Да. А я не бачыў тых грошай шчыра. А куды яны ўсё ж таку пайшлі, калі яны былі да вас накіраваны? Куды гэтыя грошы ўвогуле? У выніку я прыняў іхнюю версію пра тое, што Стрижак, як Демиденко сказаў, што Стрижак гавнюк, мы типа ведаем, што яму пералічылі 70 тысяч, а ён астатняе скраў, маўляў, а перакінуў на байцоў толькі 27. Разумеешь? И я вернул эти гроши, потому что я полечил, что, в принципе, это претензии, Усе 27 тысяч повернули куды? Стрижаку. Ровно як двумя траншами атрымалі хлопцы ў Польшчы, так же я попросил, так же вернуть, это самое. То бок я до этих грошей я и близко не стоял. Я зразумел. А ён подтвердит, что атрымаў? Мы подтвердим, потому что я тады Ванішу непосредственно отправлял то, что подтверждение, что мы отправили, тому, что мой родный сын заставался у батальоне Каліноўскага. То бок ён фактично был в закладниках там, разумеешь? Так. Это, основная гарантия, чему я перевел эти гроши, да. Слухайте, а сенс? Тобто гроші повинні були пойти на добраахвотників на війну, а Ваніш не захотів їх неяк приймати? Микола, Ваніш? Ваніш просто прибивав все під себе. Що яны адны, і тільки їм ці гроші мусять належати. І ви ці гроші не їм відправили, а обратно Стрижаку і типа нехай потім розбираються? Так ми так і домовлялись. Ага, і Стрижак... Причем яны мне выставили это самое, типа не по понятиям, типа со Стрижаком работать, блядь. Но я недзе так в этом пытании я погодился, тому и отправил гроши назад. Это страшно, потому что, например, я эту историю не ведаю. Гляди, коли я приехал, я приехал, якраз тады тур загинул. Что я чую? Я заходжу, тады ж у школе были, помешканні школы, а заходжу, что я чую? Блядь, смотри, говорит, этот тур, Стрижак уже гроші збирає з раніцу на тур, а ми так хутка не навчилися ще реагувати. Це квінтесенція, розумієш, того, що відбувалося якраз під керівництвом Миколи і Ваніша.
Ну, коммерційний проект. Я привез это самое, я привез гуманитарку с Британии. Как раз наши белорусы с Британии собрали. То я вот у Львове это самое, они перекинули. Я у Львове забрал и привез с собой эту гуманитарку туда. Ну. У вынику до меня было вот две претензии. Спочатку это типа вот, что я скрав гроші, як Ваніш усіх накрутив. Ось це 27 тисяч. Да, яких я не бачу, да. И другое, это я здивився на хабство. Подразделение будет только одно, мы забороняем тебе робить іншие подразделения. Я при этом настойливо, хотя, блядь, это самое постоянно там перешморгивали автоматы, блин, патронник досылали. Это самое, я при этом кажу, хлопці, глядите, блядь, я со свого досвіду, блядь, як толковий менеджер у этом питанні, бачу, блін, розвиття білоруських підрозділень, менавіта, глядите, зараз приїжджає Сахашчик. Я поважав Сахашчика, тому що наші бойці у тим ліку Білого легіона, які служили ще і, ну, от, і в 90-х, на початку 2000-х у Сахашчика, про його відгукалися вельми позитивно. Офіцери, я ведаю, так само, які уходили до нас у БЗВ, вони так само вельми позитивно до його відгукалися. Тобто я лічу Валерій Степанович, це особа, яка варта, да, поваги. Тому я і Івану, і Паші, і всім от этим, які бігали туди-сюди, так і казав, що хлопці, розумно зробіть з 3 сегментів, блядь. Глядите, кажу, Сахашчик, ну, я лічив, що ён аўтарытэтны, што на ягоны заклік прыедзе куча беларускіх афіцэраў. Я разумеў, што это афіцэры, яны фаховыя як афіцэры, але ж пры этом нацыянальна свядомыя, ну, так умоўна, і не маюць баявого досведу. Другі сегмент я бачыў это самае, нашых выхаванцаў Белага легіёна, афіцэраў, фаховых афіцэраў, нацыянальна свядомых, але ж таксама без баявога досведу. І трэці сегмент, это я бачу якраз наших азоўцаў, якія, ну, в прынцыпе, штурмавіку і яго кампетэнцыі небагата. Але ж пры этом яны нацыянальна свядомыя і пры этом яны маюць баявы досвед, што дае магчымасць ім стаць аўтарытэтам для вот афіцэраў, разумееш? Так. І з 3 вот этих сегментаў я бачыў, што можа атрымацца вот такі праект. А тут мне, блин, чарговы раз дасылаюць патронік, ты типа, что, бессмертный дед, что ли, блядь? Я кажу, хлопцы, блядь, так разумно. Ни хера не стали слухать, чтобы выбирай себе посаду в нашем подразделении любую, мы не дозволяем робить еще одно подразделение. Кто? Вы? Чему? Это было Ваніш Мікола, да? Ваніш Мікола, да, і періодично, да, это саме. І так вони повпливали на хлопців, які так само... Абсолютно. Все, зрозумів. Абсолютно. Гляди, я у 23-м году, это самое, ну, не 23-м, 21-м, это перед войной, а якраз у конце зимы меў сустрэчу з адміністрацыяй, прадстаўнікамі адміністрацыі прэзідэнта. Мне прапанавалі конкретно это самое, ты хочешь стать беларускім ярышам? Я кажу, не хочу. Я бачу, як вы ярыша скарысталі, блядь, тому я не хочу. Я лепш застануся сумленным перад самим собой, разумеешь, и перад Беларусью. И тут я проезжаю, мне вот Ваніш мне командуе, что я мушу робить и як я что мушу робить, разумеешь? Мне, конечно, диссонанс был глубочайший, блин. Мне украинские офицеры подрыхтовали, ведали, что я еду, подрыхтовали на той момент, это было вельми актуально, 100 касок, там яшчэ нешта перадать нашим, украинцы, ну вот, мои особистые сябры. В вынику я натурально не поехал, потому что, ну, вот с такой разбитой мордой, куда я полезу уже, блин, ну. И хлопцы на меня тогда... Это было який месяц? Я не памятаю, вот день смерти тура. Коли хочешь, то вот по этой дате, я думаю, мы наведем как раз дату конкретно. Потому что паўтаруся тады вот тое, что я чую, что типа стрижак уже натуру разбирая, а мы еще так хутко не научились оперативно работать. Просто ось, розумієте, я вас зараз слухаю і, ну, таке враження, що мене там і не було. Просто, ну, я думаю, ви мене зрозумієте. Я приїхав, мене еду на війну, это ось гэта все эмоции, гэта шанец вызволения Беларусі, гэта ось все наваливается. Я на тыл не глядел. Ну, тобто для мене аўтарытыт, чому я і узгадав гэтае пытанне наконт Волота, Бреста, тому що як по мне, то, што яны робяць гэта правільна. Але, бачыце, трэба разбірацца. Я вельмі ўдзячны за гэтую размову, тому што, ну, все становіцца хоць нейкая праўда, ну, у кожнага яна свая, мы яшчэ і потым я у стрижака запытаюсь за гэтыя грошы. Таму што я з ім рабіў інтэрв'ю, і як ён казаў, што грошы на ПКК былі сабраны, ну, ужо потым ён калі палком стал, на гэты підроздзел, яны былі сабраныя, але іх ніхто не захацеў браць. Ну, кіраўніцтва адмовілась. І тады ўжо іншым добраахвотнікам просто... Ну, вот, да.
Зразумеў. Спадарства асабіста патэлефанаваў Андрэю Стрыжаку. Андрэй пацвярджае, што праз Сергея Бульбу былі выведзены і потым зноў адпраўлены назад $27 000. Глядзі, у чым это самае, што яшчэ вот відэо, дзе Паша Волуд за дзень да смерці гаворыць, да яго дайшло, што ўсё ж такі асноўны варух это якраз вот Ваніш з Міколам, бля. І калі ён гаворыць это самае, ну вот запіс я перакіну, калі што. Да, это самае, дзе Паша гаворыць, што няўжо ў Кіеве это штабныя не разумеюць, што прыеду, говорит, ногі папрастрэліваю, блядь. То же самое было с Иваном. Это самое, за день до смерти Микола Демиденко уже пробег сюды, у Варшаву, и збирался до жонки в Испанию текать. Тому что Иван ему в лоб сказал: ты варюга, блядь. Разумеешь? Так вот отсюль треба починать, а не... Я кажу, вот эта диверсійная работа, на кого ён, на што ён, ну... Але бачыце, яна спрацавала, вось яны тады ўтрымались, і я нават па сабе скажу, я гэтага ўсяго не заўважаў, мяне было, вось як Паша Волод, як камандзір мне параіў, канцэнтруйся на двух задачах. Першая, асноўная, зберажы сябе, другая, вынішчай ворага. І я насамрэч, я просто не задумваўся, наколькі вось гэта ўсё мерзка за спіной. І, шчыра кажучы, вось тое, што зараз у палку адбываецца, байцы, яны не вінны ў тым, што адбываецца. Яны просто на гэта... Ну як, калектыўна вінны? Мы дазволілі маўклівым сваім дазволам вось гэта ўсё зрабіць, але не звяртаюць увагу менавіта з-за таго, што яны на пазіцыях. Да я нават я ўзважваў, што ці правільна я зрабіў, што я прамаўчаў. Але ж, ну, я заходзіў з інтарэсаў менавіта Беларусі, разумееш? Я разумеў, што вот калі толькі пачынаецца беларускі вайсковы рух, і калі я зараз выйду і скажу, што вот такое вот лайно робіцца, бля, что это, ну, вот куча людей отвернутся от этого. Тому я стерпел, змолчал. Конечно, для меня это было офигенное издивление, когда я приехал до своих, блядь, щиро абсолютно, а тут, блин, я, оказывается, у полон потрапил, блядь, ну. Жесть. Так, гэта дзякуй. Я пераварваю яшчэ інфармацыю, але, ну, тады наступнае пытанне. Зараз адбываюцца змены ў палку, рэформы. Вы на звязку з палком? Дзядзька заўсёды сябраваў з нашымі, калі і ў Штатах ён так і з шуроном белага легіёна і прыязджаў. Ну. Выдатна. Тобто звязок ёсць, нейкая праца ёсць, ну, пра яе можа і не трэба пакуль казаць. Так, добра, пакуль тады гэтую тэму закрываем, калі што, спадарства, пішыце, калі ласка, ў каментарах. Мы з Сергеем на звязку, калі што, мы проста праз час зробім яшчэ інтэрв'ю. Калі ласка, пішыце, асабліва вось па гэтых вострых пытаннях, таму што для мяне гэта было, для мяне і зараз гэта важна. Так, ідзем далей, жыццё працягваецца. Я чуў, што вы ўзначалілі Харугвы. Можаце таксама вось пракаментаваць, што гэта за структура, якую пасаду вы займаеце, вашы функцыі, ну... Паспалітае рушэнне. Ты ведаеш, нашы хлопцы даўно крыўдзіліся, это самае, нашы з легіёна, хто вот вярнуўся. Таксама каля Пашы Дуб быў у свой час. Хлопцы, якія вярнуліся, дарэчы, вялізнае пытанне. Хто паставіў забарону на ўезд ва Ўкраіну Дубу, Пацуку, майму сыну? Вот чым ён горшы, бля, это якраз Міколавы сувязі в СБУ, разумееш? Вот за што Пацуку, блин, это самое, за што Дубу, ну? Не, гэта Пацук сябе вельмі ў Северодонецку праявіў, я памятаю, ну, чалавек-герой. Ну вот, а тут яму ставляюць забарону на ўезд ва Ўкраіну. Так, што это? Вось гэтае пытанне трэба задаваць зараз кіраўніцтву ПКК, каб яны разабралі вось гэта. Усё ж таку, калі змены адбываюцца, то няхай бы дзядзька паўплываў. Ну, як так? Таму што я з Дубом у Беластоку бачыўся, ён кажа, я не в'язны. З вашым сынам бачыўся, кажа, не в'язны. З Пацуком мы на зв'язку, так, насамрэч, не в'язныя. І не кажуць, чаму? Ну, просто вось чырвоная паласа. Нельга. Хаця Пацук казаў, што ён праходзіў, падаецца, у Грузіі паліграф, і ён нічога не паказаў. Тобто няма перашкодаў ніякіх, але ўсё ж таку не пускаюць. Тому... Слухай, я разоў 5 паліграф праходзіў там у Киеве, то чаму я кажу, каб па мне былі нейкія пытанні, мяне б уже давно недзе прыкапалі, там і ўсё, і забылі, блядь. Ну, як думаеце, можа, дзядзька паспрабуе гэта вырашыць, нейкае пытанне? Мы ж не ведаем, хто крышуе Міколу, блядь. Ну, так.
Таму што глядзі, ну ён явна вот колькі не спрабуюць, колькі фактаў не называюць, ён чамусьці застаецца як бы, ну. Я агулам на сённяшні дзень вот не разумею, хто это і што это. Таму што глядзі, неяк так ужо надта вот жорстка распланавана, ён мэтанакіраваны, ён паслядоўны як бы так у сваім глядзі. Ну так ці інакш задумаешся над інфармацыяй, напрыклад, ягоная жонка ў свой час стала спадкаемцам фірмы, якой валодала то самае Лілія Лукашенко. Ну, жонка Віці Лукашенко. Вот якім чынам это магло быць? Фирма, якая займалася гандлем произведениями искусства. Ты ж сам разумеешь, что вот на любую картину, якая там это, по-перше, все критерии вызначения, что является этим произведением, а что не. А по-другое, заўсёды можно на нешта як бы старое вартай поставить, что это не штампик, что это не является. То бок это явно бизнес, який звязаны так ці інакш это самое з мытняй і з пагранвойскамі. Пагранвойскі Віця Лукашенко. А сам, які ён кантралюе дагэтуль. Ну, тут моцнае расследаванне трэба праводзіць. Тут моцнае расследаванне трэба праводзіць, што чые інтарэсы прадстаўляе этот чалавек. Я глядзі, давай вернемся, я месяцы за 4 вот інтуітыўна, ну вот да этой стадыі менавіта вайны, я заручыўся падтрымкай 2 украінскіх генералаў з розных ведомстваў і пачаў лабіраваць пытанне, ну, прасіў іх лабіраваць пытанне менавіта стварэння беларускай вызвольнай арміі. Я разумеў, што это толькі там можа адбыцца, што еўразвяз на это на ўсё не пойдзе. Разумееш? Это самае спачатку мы паднялі пытанне, што я кажу, ну вот нашы афіцэры з Белага легіёна, гадаванцы, яны, напрыклад, з задавальненнем яны пераехалі служыць ва Ўкраіну. У што мы упіраемся? То, што, оказывается, згодна заканадаўства украінскага, асоба без грамадзянства не можа займаць афіцэрскую пасаду. І цяпер уяві сабе нейкаму маёру, які даслужыўся да маёра ці падпалкоўніка, проста кідаць усё, пераязджаць і станавіцца шараговым ва Ўкраіне. Натуральна, нашы як бы патухлі. Як бы імпэт патух. А мы пачалі з украінцамі абмяркоўваць, я кажу, ну давайте як бы так памяняем тады ў вашым заканадаўстве. На што яны мне абсалютна лагічна адказалі, слухай, калі мы памяняем заканадаўства, то тады ФСБ цераз вашых напіхае нам столькі агентуры, што мы афігеем. Мне гэты адказ падаўся цалкам лагічным, я пачаў шукаць другія варыянты. А варыянт, які вот непасрэдна перад вайной уже, это самае, які нават былі пачалі абмяркоўваць уже і генштабе, і ўсё. А мы ім прапанавалі варыянт, тут глядзіце, кажу, в гісторыі быў такі этап, калі палякі, армія Андерса у Брытаніі, не прысягалі каралеве, але ж пры этом разам з брытанцамі лупілі немцаў. Я кажу, давайте со своими автономными офицерами, у своих внутри. Вот эта офицерская годность, она дзейнічала, распаўсюджвалась только внутри их подразделений. Я кажу, давайте мы таким шляхом пойдем. Да, все, цікавый вариант, вот это пачалі уже абмяркоўваць, все мы уже ожили. Але ж, як гаворыць адзін з тых генералаў, якога я просіў лабіраваць, што дзён за 5 до войны патэлефанаваў міністр абароны Беларусі, патэлефанаваў міністр абароны Украіны, заверыў, што з беларускага боку ніколі нічога раз, і другое попросіў іх ўсё ж такі не дапусціце стварэння беларускай арміі. І мне тэлефануюць аператыўнікі знаёмыя, кажуць, братан, мы ведаем, што ты это вот памяняй лакацыю, каб мы маглі сказаць, што ты кудысьці з'ехаў. Вот тады я перабраўся в Ірпень. В Ірпені мы, в прынцыпе, вот з Пашам Волатам мы здымалі разам кватэру, это самае, трохпакаёвую, у нас там было чалавек 5. Вот перад вайной, да. Так что, разумеешь, я Пашам был так само здивленный, блядь. Для меня это шок был такой, что, блядь, дожился на старости годов, все життя отдал, блядь, все здоровье Беларуси, и тут раптом отрымливается, что... Ну так, жудасно. Але мы все ж таки троху... Да, рушення, да. Посполитое рушення, в принципе, глядзи, это парамілітарная структура беларускай дыяспоры. Лакалізавалася яна, ў прынцыпе, ў Польшчы, ну і некаторы час сюды ўваходзілі прадстаўнікі Літвы, ну, нашы землякі. Ну, але ж тут мы бачым, што то Сахашчык браўся, то ён не браўся, то ён закідываў, то потым мяняліся тут кіраўнікі. Кіраўнікі в асноўным, я так разумею, больш выступалі ідэйна.
Ну, я маю на увазі да апошняю, тому що апошні як бы не хотів бути медійним, тому що ну просто банально у його батьки були вдома у Білорусі. Структура, в принципі, я так, ну от наколькі я чую міфологію, що на початку там було дуже багато толкових класних людей, але ж, ну, по мірі того, як люди розуміли, що ні про яке визволення Білорусі ми нікуди не дойдемо, що нас просто і почту не пустять, і все остальне. Якби так агульна ситуація не така вже пригожа. Ми ж усі сподівалися, що зараз Україна, відбившися, погонить аж через Мінськ на Москву. Ну так. Да. Я не раз повторяв про вот этот визвольний поход. Я кажу, ви коли на Москву будете йти, не забудьте, що вот через Мінськ зайти. Да. Але ж, ну от, час проходив, звісно, ейфорія була, коли Херсон удалося легко це саме відбити, коли це саме... Боже, Харків легко достатково отрималося, ну формально легко. То була ейфорія, да, що зараз є ще трошки, і Росія якби так дасть задній ход, і все, і тоді з'являться всі шанси. Навіть білоруські олігархи, в сенсі українські олігархи почали вже проглядати, що є цікаво на білоруській території. Ну, і от тут от, я розумію, вони б з Миколом Деміденком цілком би знайшли агульну мову для на які-небудь аджати НПЗ мазирські поставити каліновців для того, щоб сказати, ну це ж не ми аджали, це ж ваші герої. Розумієш, от Микола, він з 14-го року, я його там так само ведаю, з 14-го по Україні. Ён вот усе самое паганае, то, што было в Азове. В Азове ёсць офігенны пласт, вот гераічны, сапраўды непераможнасці, мужнасці, што это сапраўдныя хлопцы, але ж пры этом ёсць пласт, які не на паверхні. Это аджым, прадпрыемства, ўсё астатняе. То вот Мікола, напэўна, вот наглядзеўшыся там, ну і яго вельмі натхняў, я так разумею, Боцман. Боцман, які на першым этапе вайны стаў мільянерам, то Міколу з Ванішем, я так разумею, это вельмі натхняла, блин. А да Харугваў, глядзі, на сённяшні дзень усё кіраўніцтва я папрасіў падаць в адстаўку, раз. Таму што, ну, я бачу, што ўсё ператрасаць трэба. Я не ідэаліст уже, я уже тоже як бы так разумны дарослы чалавек. Я разумею, што калі у нас быў моцны псіхалагічны ўздым 20-го года, і разумеючы нават па украінскай храналогіі, што патэнцыял нацыі накапліваецца цягам 10-12 гадоў, я разумею, што наступнага ўздыму варта чакаць недзе 10-й, 30-й год, ну, можа быць, там 28-й, 29-й. Але ж зараз мы яшчэ не даляцелі да дна. То бок мы яшчэ на ножкі не сталі, у нас яшчэ не сышлі ўсе ілюзіі. І зараз якраз час пачынаць менавіта сістэмную паслядоўную работу, разумееш? Чаму я папрасіў усё старое кіраўніцтва падаць у адстаўку і не спяшаюся з аб'яўленнем новага? Таму што, ну, я чакаю, што то самае, па-першае ўсё, ну, вот, чакаю кагосьці з тых, хто вот вернецца, каму забаранілі ўезд ва Ўкраіну. Я думаю, што іхні досвед тут будзе вельмі дарэчы, раз. Па-другое, я папрасіў усіх камандзіраў сустрэчу не толькі з камандзірамі, а менавіта з асабовым складам. Каб я мог прыехаць, паглядзець у вочы, разумець, хто, што, пра што. Разумееш, у чым праблема? Тое, што на сённяшні дзень у Польшчы абсалютна неадназначнае стаўленне да беларусаў. Пару тыдняў таму быў вялізны фестываль страйбольны. Там некалькі тысяч удзельнікаў было. Са спаборніцтваў з гэтых знялі 150 беларусаў. Чаму? Таму што спаборніцтвы адбываліся на полігоне Міністэрства абароны. Украінцам можна, а беларусам не можна. Чаму? А от такое стаўленне палякаў, што халера вас ведае, што у вас у галаве. Калі паглядзець вот нават па статыстыцы, што ўсляпую скарыстоўвалі што беларусаў, што украінцаў для вот нейкіх дыверсіяў на польскай тэрыторыі, як то падпалы, там нейкія яшчэ нешта, то колькасць украінцаў значна большая, чым беларусаў. Але ж тым не менш стратэгічна палякі больш давяраюць украінцам, чым нам. Як, слухайце, для мяне гэта дзіўна, таму што я чуў, ну і нават адчуваў у 21-м годзе, што да беларусаў стаўленне было лепшае. Да. Зараз цікава.
Так, карацей, у Харугвах адбываюцца рэформы, нават адфармаціраваць поўнасцю і такія канкрэтныя змены, але з чаканнем акенца магчымасцяў і тут, напэўна, на гэтым скончым, таму што гэта ўжо будзе ваенная таямніца, да чаго рыхтуемся. Да, ідэя класная. Так, добра, тут дзякуй. Апошняе пытанне будзе такое таксама вострае, дзеля якіх я сюды да вас і прыехаў. Гэта чаму у нас 2 хаба? Вось. Пытанне неяк так пракаментуйце. Слухай, чаму 2 хаба? Я от шчыра, я не ведаю, чаму Ваніш не змог мне забарону ўляпіць таксама. У сэнсе Демідзенка, блядь. Калі мы разумеем, што і Пацуку, і Дубу, і майму сыну ўсё это яны пастараліся, то са мной украінцы не рызыкнулі на это пайсці. Я спакойна так заязджаў у Украіну. А перад усімі гэтымі падзеямі я спакойна сяджу ў Кіеве, што называецца, нікога не кранаю, тэлефануе чалавек адсюль. Глядзі, там канфлікт на гэтым хабе, яны там паміж сабой сварацца. Это самая надзорчая рада здымае выканаўчая дырэктар Лапко, здымае з пасады за злоўжыванні па выніках аўдыту. Таму што ён не прадастаўляе, Лапко не прадастаўляе праектную дакументацыю па праектах на суму больш за 1 мільён. Прычым ён змушаны аплаціць, я бачыў гэтую аплату з рахунка хаба на правядзенне аўдыта. Таму што надзорчая рада патрабуе, не ён тут старшы, надзорчая рада. І нават аўдытарам, якія праводзяць, ён таксама не прадастаўляе эту дакументацыю. Разумею, што у іх ёсць такая файная лазейка, а яны пішуць, што ў праекце задзейнічаны людзі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, таму мы не можам іх агучыць. І ты сам разумееш, што не факт, што это грошы ідуць. Таму яны расказваюць, што это самае фондам даверлівым расказваюць. Мы ж не можам это самае агучыць, это самае Бульбе перадаць, это таму што стануць вядомыя прозвішчы тых. Так, я пачуў. Калі ласка. Да. Значыцца, паўтаруся, это самае, што трэба ўратаваць хаб, таму што яны яго загробяць зусім. А наколькі я разумею, шукалі чалавека, які мае пэўны аўтарытэт, прапанавалі мне і Латушку. А Латушка адмовіўся, ён як чыноўнік з досведам, па-перш за ўсё, ён зразумеў, што тут кепска пахне. Это самае. А я патэлефанаваў юрысту, я кажу, паглядзі, калі ласка, наколькі там усё это правамоцна. Юрыст паглядзеў, цераз колькі дзён тэлефануе, кажа, да, там усё юрыдычна, ўсё без няма ніякіх пытанняў. А хто прапанаваў вам вось гэтую пасаду? У хабе ці як правільна? Это самае. Я на сённяшні дзень нават не ўзгадаю. З гэтага атачэння, это самае. Я пагадзіўся, не скажу, што мяне это натхняе дагэтуль, але ж, шчыра ўзважу, раз пагадзіўся, то трэба цягнуць. Да. Яны, канешне, пастараліся, глядзі, это самае. Паўтараюся, Лапко быў зняты рашэннем надзорчай рады. То бок Бульбы тут і не блізка не было. Так вы зачулі пытанне, вам якім бокам? Просто мы бачым навіны, вось я яшчэ тады ва Ўкраіне быў, што рэйдэрскі захоп Сергеем Бульбы. Да. Разом з паліцыяй, да? Бульба зайшоў разом з паліцыяй, это называецца рэйдэрскі захоп. Так напісалі медыйшчыкі. Так вот это мэтанакіраваная паслядоўная работа, якраз па хвалі хейта, это якраз Лапко і той, хто стаіць за ягонай спіной. За ягонай спіной стаіць Лявончык. Я першы раз сутыкнуўся з персанажам Лявончыка, калі была справа крымінальна Белага легіёну, калі нашых перасаджалі ў Беларусі, там чалавек 35 сядзела амерыканцы. І натуральна это самае. Нам трэба было грошы на адвакатаў, на падтрымку сямей. І мы звярнуліся, это самае, нашыя сябры звярнуліся да грамадскасці, падтрымайце. Вот тут з'яўляецца Лявончык. Кажа, а я маю ўсе інструменты, я ведаю, што як зрабіць. Ты думаеш, мы даведаліся, колькі грошай было сабрана? Во.
Правда, нашим адвокатам оплатили, але ж, ну, вот колькі было сабрана, куды, што, я ніфіга нават не. Потым у Лявончыка з'яўляюцца кватэра ў Лондоне, кватэра ў Варшаве. Потым это з'яўляецца ініцыятыва Байхелп, якая, ну, вот той же ж Зіньковіч, які зараз сидзіць у Беларусі. Ён гаворыць, ён у Штатах шукаў, ён такую структуру не знайшоў, яна не зарэгістраваная. То бок тупо малацілі на прыватныя рахункі, збіралі грошы па ўсёй Амерыцы. А ў 2020 годзе беларусы там это узгадалі нават пра свае карані, якія глыбокія былі. Ну. То бок грошы там сыпалі сур'ёзныя. Чаму, вот глядзі, чаму да маёй мамкі прыходзяць у Мінску? З-пад Воложына вывалаківаюць у Мінск, прымушаюць запісаць відэазварот да мяне, каб я заткнуўся, каб я не займаўся, чым займаюцца. А вот у Лявончыка на сённяшні дзень то самае, па-першае, што бацька былы палкоўнік Міністэрства абароны, да яго ніхто не прыходзіць. Ягоны цесць фінансіст у Шэймана, зараз ён фінансіст у Лукашэнкі. Чаму да яго ніхто не прыходзіць? Разумееш, тут пытанняў больш чым. Так от Лявончык от шчыра недавно прагаварыўся, у першую чаргу нам трэба было заблакіраваць бульбу як палітыка. От чым яны і займаліся. Мы там накіравана, паслядоўна, плявузгалі абсалютна па ўсіх накірунках, што это рэйдарскі захоп. Год прайшоў. Дзе вот рэйдара бульбу, чаму паліцыя не выводзіць і не выносіць? Ну. Чаму, да, чаму не ў турме тады? Таму што падман это ўсё, разумееш? А это з-за сранцаў другого. Мы зарання, это самае, калі Лапко быў зняты з пасады, это самае, мне надзорчая рада вот перадала, што Лапко зняты. Я натуральна пишу это самое, давайте сустрэнемся, вы перадасце мне. І в этот час мы подали документацию в КРС у польскі, у суд. Яны мяне прызнаюць па КРСу, мяне абазначаюць як выканаўчым дырэктарам. Я прыходжу ў паліцыю, я кажу, што рабіць, таму што вот это замкнулі хаб, ён колькі месяцаў стаем замкнуты. Ну. Што рабіць, як? Ён кажа, ну напішыце яшчэ аднаго ліста, калі не адгукнецца, то мы вам дамо слесара і ўсё. Ну так і зрабілі. У выніку 2 жніўня мы заходзім сюды. 2 жніўня Лапко мае ўжо новы зарэгістраваны беларускі моладзевы хаб. Так бывае? Я чуў, што ў Польшчы наадварот усе жаляцца, што падаеш на рэгістрацыю нейкага ставажышэння, ці фонды, это можа цягнуцца і паўгады, і год. Троху ў гэтым не разбіраюся. Я хацеў сказаць, што я з Лапко таксама на зв'язку, і я запрапаную яму таксама інтэрв'ю. І я буду вельмі ўдзячны, калі вы мне накідаеце пытанняў, якія варта задаць, таму што да вас у мяне пытанняў вон хапае, падрыхтаваўся, і з хабам, тое, што я пабачыў, як пабачыў, так і кажу. Ну і вы... Дакументацыю не перадалі, матэрыяльна-тэхнічную базу не перадалі. А навошта я... Хаця нават это самае, глядзі, а от чамусьці нават аўдыт задаваў пытанні на халеру, яны купілі за грамадскія грошы, накупілі сабе айфонаў, айпадаў. Ты думаеш, што-небудзь за это перадалі? Фігушкі, блядь. Ну, яны зрабілі выгляд, што а мы нічого. Але ж усё ж таку існуе другі хаб, ці першы, ці другі, неважна. Яны лічаць сябе это самае, яны на што разлічвалі, тое, што яны вот этой хваляй хейта, яны, скажем так, загадзяць мяне, маю рэпутацыю, самі назовуцца хабам, і яны працягнуць работу з усімі тымі спонсарамі, з якімі яны работалі да гэтага. Всё. Таму яны яны просто назву для свайго хаба зрабілі тое ж самае, але ж просто па-англійску всё. Абавязкова запрапаную я з ім паразмаўляць. Я думаю, пагадзіцца. У мяне пытанне будзе такое, вы як кіраўнік хаба, да, ўжо адбыліся рэформы, змены, хаб працуе, што тут адбываецца, можаце таксама паверхнасна, як сюды патрапіць, з якой мэтой можна сюды прыйсці? Глядзі, мы не расказваем людзям, што вы не хадзіце туды, яны, напрыклад, расказваюць, бульба гэбэшнік, Лявончык, у якога цесць, фінансіст у Лукашэнкі, расказвае, што бульба гэбэшнік. Класна, да? Дажыліся, ну. Лапко расказвае, што пра інстытут рэпутацыі. Боже, это само Лапко, по-моему, он за фунта быў, што ў Ракевіча, што ў Лявончыка зараз, Я так разумею, што агулам, што каб не не з'явіўся Лявончык, то Лапко гарманічна адчуваў сябе далей з Ракевічам. То бок у іх тут былі свае сакрэты, свае таямніцы, але ж яны гарманічна работалі. Пакуль не прыйшоў Лявончык, які не сказаў, а давай мы самі будзем рабіць бізнес, а яго выкінем.
Ты ж глядзі, яны нават это самае тэрмін ужываюць з бізнеса, это рэйдерскі захоп. Так я табе скіну это самае сайт, іхні сайт, дзе Лапко піша адкрытым тэкстам, яно дагэтуль вісіць на іхнім сайце, што Бульба, оказывается, заранее коррумпаваў сябраў надзорчай рады, заплаціў ім $150 000, каб выкупіць вот это шчасце. Скидывайте все, я замацую. А что тут выкупать, коли это арендное? Причем аренда заканчивается вот это самое, недзе тут под осень. Про што размова? Як вы справіліся з усім вось гэтым, ну я не ведаю, як это, ганьба, паклёп, і як, у якім стане зараз хаб, ну як ён працуе, развіваецца, ну вось гэты хаб? Слухай, ну багата ініцыятываў, багата чаго, прычым, ну вот глядзі, я наколькі размаўляў, да нас вярнулась частка старых ініцыятываў, якіх Лапко умудрыўся выгнаць адсюль. А тут на момант 2020 года, калі быў агульны нацыянальны пад'ём, я нагадаю, што першапачаткова вот эта структура юрыдычная называлась Европа-Азія. То бок яны збіраліся на гэтым просто грошы зарабляць на нейкіх грантавых праграмах на другіх. Калі надышоў 2020 год, у Мінску это самае нацыянальны ўздым, усё. Ну як же ж это вот спрытным бізнесменам не перасесці на беларускую тэму? Ну. Яны пераключыліся на беларускую тэму, да. І спачатку было дастаткова як бы шчыра, добра, таму што ну багата было шчырых, добрых людзей. А потым яны пачалі як бы так выціскаць, выганяць тых, хто это самае, ну вот, я не ведаю, без дастаткового піетэту для іх ставіцца, ці што, я не ведаю, які быў адбор. І мову на нову тут усіх павыганялі, это музычны рух, тут усіх павысялялі, пакінулі вот роўна нейкіх там 4-5 ініцыятываў, якіх ім было дастаткова для грантавых праграм. Прабачце, супыню, просто дадам. Я ж у хаб таксама ў 21-м годзе заязджаў, ну я быў у Польшчы, і вось маё ўяўленне, як вы з'явіліся ў хабе, тут усё, ну, ввогуле ніякіх ініцыятываў не было. А вы кажаце, што гэта яны іх папрасілі сысці, ці як? Ну, вось мова на нова. Ну, я не ведаю, чаму яны это самае. Як у іх так склалася, што яны палічылі, яны пакінулі рэальна 4-5 ініцыятываў, якія тут можна было паказваць проста фондам, а ўсіх астатніх неяк так павысілі. Ну, а на сённяшні дзень як з ініцыятывамі ў гэтым хабе? На сённяшні дзень, ну, як бы, ну, тфу-тфу-тфу, таму што, ну, багата чаго. І дзверы адчынены для новых? От да, ні разу мы не заявлялі, не хадзіце на той хаб, тому що там не кепскія людзі, кожны мае выбор сам. Ну, все дарослыя людзі, як бы хто як адчувае, то калі ласка. Ну, у нас багата розных ініцыятыў, это самае, ну, даруе ну, ладно, тых же шхаругаваў, якія натуральна не фішуюцца, таму што яны на нас кляў запісалі, бля, што у нас тут тір адкрыты, блин, это у нас тут камісіі прыходзілі, дзе у вас тут тір, бля. Ну. Это ж мозгоў мець там это у падвале это самае памяшканне без окна, без дзвярэй, яны чамусьці вырашылі, што там это самае, што там тір. Это ж каменны мех, там сам сябе забіваеш рикошетамі. Ну, але ж іхнімі вот мозгамі, як бы так, это, то, ну вот, багата, як бы так, абсалютна ад такіх да такіх. Зараз, глядзі, зараз вот якраз у развіццё, это самае, па паспалітым рушанні, у тым ліку пагаварыў са старэйшымі, у тым ліку, хто мае баявы досвед. Зараз з верасня будзем запускаць праграму і па скаўцкаму руху, і прычым, глядзім, ужо трэба набіраць групы і, скажем так, 10-гадовых і якіх-небудзь 16-гадовых, то бок две асобныя групкі. То бок, ну, нармальна ўсё з гэтым. Выдатна. Адна выстава арыгінальных карцін Пушкіна даруе, это еще такое ніхто не праводзіў. Прычым мы збіралі па прыватных польскіх калекцыях менавіта. То бок паўтарыць это зараз будзе складана. Дзякуй. Гаспадарства, просто калі ёсць нейкае непаразуменне, вось чаму два хаба, і там адчынена, і можна прыйсці і вось паразмаўляць. Мы сябе называем, мы адкрыта, нам не падабалася, мы не хочам, каб нас атаясамлівалі вот з гэтымі несумленнымі барыгамі са сферы НДА. Таму мы сябе пазіцыянуем, як это самае, беларуская прастора робім разам. Разумееш, мы ад самага пачатку як бы так не збіраліся ні змагацца за тое імя, ні ваяваць, таму што мы лічылі, ну, это, ну. Дзякуй. На гэтым, напэўна, ўсё, не буду. Яшчэ адна ремарачка. Гаспадарства, калі ёсць пытанне, калі ласка, пішыце, з Сергеем на звязку, абавязкова пабачымся, тым больш, што нам не мае што дзеліць, у нас адная мэта, і кожны робіць тое, што можа, як і кожны неабыякавы беларус.
Звычайна я скончваю, ведаеце, чым пытанне да суразмоўцы, нейкая парада беларусам, заклік і так далей. Але для вас будзе асобная. Ці гатовы вы ўзяць зброю і паказаць, як правільна весці барацьбу з рэжымам, тым самым паказаць беларусам сваім прыкладам, як гэта робіцца, калі з'явіцца акенца магчымасцяў? Глядзі, я вельмі люблю фільм «Это храбрае сэрца». Памятаеш, калі это самае, вот у яго галоўнага героя загінуў ягоны дзядзька, у сэнсе бацька, ягоную сям'ю выразалі, і прыязджае ягоная дзядзька, кажа, я заберу тебе да сябе, малы такі натхнённы, о, ты навучыш мяне там карыстацца мячом? Кажа, не, спачатку я тебе навучу карыстацца вот этим. Разумееш? Таму я вот шчырая парада да беларусаў, я так разумею, что вот усе эти бизнес-проекты мы уже все-таки разумеем, что это бизнес-проекты. Для меня такое ж, например, вот оточение Тихановской, это такое ж НДА, якое просто гроши зарабляе на этом. Ну, где якая работа внутри Беларуси? Нема ничего. Вот я, чему яшчэ одна претензия до вот этих НДА, это самое, гляди, колькі грошей змарнавана. А мы, калі вот пасля таго, як мяне ў 96-м вывозілі закапваць, я тады 3 тыдні яшчэ ў бальніцы адляжаў, потым доўга адыходзіў. Это самае. Мы сваім колам сабраліся тады кіраўніцтвам легіёна. Это самае асэнсавалі, што правілаў гульні ў Беларусі ўжо няма. То бок, інагда не да закона, это было ад самага пачатку, з 96-го. На мяне не было заведзена ні крымінальнай справы, але ж чамусьці это самае КДБ, менавіта КДБ. Чаму я ведаю, таму што потым палкоўніка это сам праважаў, як бы вызваляў ягоную душу, да. Это самае. Карацей, давайте думаць. Так вот, мы тады, у 96-м, пасля ўсіх гэтых падзеяў, асэнсаваўшы, мы зразумелі, што там дэмакратычным шляхам мы нічого не памяняем. І мы пачалі рыхтаваць ваенны пераварот. Я чаму пра это спакойна кажу, таму што і Шэйман пра это ўзгадываў, то бок Шэйман неяк это сам адзін раз, а яны ўвогуле схавалі эту інфармацыю. І калі я украінскіх генералаў запытаўся, кажу, слухайце, а чым логіка, чаму яны не зрабілі, не паспрабавалі там не ліквідаваць нас усіх, не ўвогуле не ў прастору не выпусціць. Кажу, абсалютна правільна зрабілі, таму што такім чынам вы б паказалі, што ёсць другі варыянт вырашэння задачы. Дык вот, глядзі, я, вяртаючыся да падрыхтоўкі пераварота, мы тады ўзялі ротнага афіцэра. Это самое, вырастили за кошт матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння, вырастили з яго камбрыга. Это па часе заняло колькі часу, натуральна. Але ж, глядзі, нам тады это абышлося па тых грошах недзе каля $500 000. Вот это і вот усе зараз, Тихановскія, это самые Лявончыкі, яны пражыраюць у сотні раз болей грошай. Вот вам прыклад. Чаму я вот кажу, што это падстаўное ўсё, пачуйце мяне. Бо я ведаю багата шчырых людзей, якія, чамусьці, Тихановская, она лідар. Я кажу, які лідар, якой нацыі? Я кажу, так лідарамі нацыі не становіцца. Это вам абазначылі, просто пролічыўшы бігдатай. Вот персонаж, які прыме частка народу, вам яго ўпіхнулі, вы працягваеце гуляцца. Чаму дагэтуль не адбылася сустрэча паміж Зеленскім і Тихановскай? Тому что украинские спецслужбы, яны упэўнены, что Тихановская – это московский проект. И только для белорусов это выкликае пытанне. Я не берусь сцвярджаць московский, не московский, не важно. Важно тое, что проект такі не мае перспектывы. Я чаму, калі мне было прапанавана увайсці ў кабінет, калі ён арганізоўваўся 2 гады таму яшчэ, я шчыра адмовіўся. Я сказаў, что я не буду позориться. Разумееш? І да, адказваючы на пытанне, калі з'явіцца рэальны шанец, я гатовы, да. Стаць поўны рост. Пачуў, пакуль трэба пабудаваць тую структуру, якая будзе моцная. Да. Для таго, каб уздым 30-го года мы зноўку не празяпілі, трэба самай сістэмнай работай заняцца зараз. Так. А за зброю схапіцца это ўжо... Да, спачатку трэба навучыць карыстацца вот этим, да. Дякую вялікі.
Гонор і годність. Гонор і годність.